Добрага ранку усім гледачам, добрага ранка. Салют, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Пачатак тыдня гэта заўжды цікава, але сумна. З цікавасцю я згодны. Новы тыдзень, новыя адкрыцці, магчымасці і навіны. А вось чаму сумна, не разумею. Таму што выхадныя скончыліся, а гэта значыць, што пачалася вучоба і ніякага вяселля. Вось-вось, толькі сур'ёзнасць і дысцыпліна. Дзяўчынкі, але ж вучоба гэта таксама цікава і весела. У свеце столькі неверагодных і дзіўных рэчаў і з'яў. Напрыклад. Так, Лесік, раскажы нам штосьці захапляючае. Інтэрнэт. Увесь свет карыстаецца гэтай вынаходкай. Так. Інтэрнэт зараз ёсць амаль што ўсюды. З яго дапамогай можна пасылаць лісты, тэлефанаваць, шукаць адказы на пытанні. І глядзець мультфільмы. І мультфільмы, і навуковыя праграмы. Нават можна зазірнуць у касмічныя прасторы. Так, Лесік, гэтая сетка даўно стала неабходнай часткай нашага жыцця. А ці ведаеце вы, як працуе інтэрнэт? Ну што за пытанне? Уключаеш камп'ютер альбо тэлефон і ўсё, можна карыстацца. Вядома, яно так. Але як адбываецца сама сувязь і перадача інфармацыі? Ну, калі гэта сусветная сетка, то ўсё ў свеце павінна быць звязана паміж сабой. А мне здаецца, сувязь перадаецца па паветры. Мабільныя тэлефоны ж працуюць без усялякіх шнуроў. Вы правільна разважаеце, дзяўчынкі. Інтэрнэт можна ўявіць як вялізную павуцінку, якая пранізвае ўвесь свет. Па гэтай павуцінцы і перадаецца інфармацыя. Павуцінка гэта быццам тонкія правады? Толькі яны нябачныя. Па-навуковаму называюцца радыёхвалі. Ой, Лесік, гэтая тэма вельмі цікавая, але і складаная. І я нават уявіць не магу, як па паветры можна перадаваць інфармацыю. Гэта сапраўднае чараўніцтва. А вось каб гэта ведаць і не лічыць за цуд, трэба добра вучыцца. Лесік, калі ты такі разумны, давай мы табе наладзім іспыты. Далучайся да Касі. Мы задаем пытанне, а ты на іх адказваеш. І ўсё гэта на твоё хуткае разважанне. Складана, дзяўчынкі, але я паспрабую. І глядзі, каб ніякіх падказак ад нашых тэлегледачоў не прымаў. А то ўключыш зараз свае чароўныя радыёхвалі. Не хвалюйся, Кася. У гэтым выпадку яны не працуюць. Тады пачынаем. Першае пытанне. Якая ж жывёла самая вялізная ў свеце? Гэта лёгка. Усе ведаюць, што гэта сіні кіт. Яго памеры могуць дасягаць 33 метраў ці 10-павярховага будынка. Правільны адказ. А якая гара вышэйшая за ўсе? Таксама проста. Гэта Эверест. Многія адважныя людзі спрабавалі дасягнуць яе вяршыні, але справа гэта вельмі складаная, таму што на вяршыні Эвереста вельмі цяжка дыхаць, кіслароду мала. Зноў правільна. Наступнае пытанне. Колькі ног у сарканожак? Добрае пытанне. Нягледзячы на назву, гэта жывёла можа мець ад 15 да 80 пар ножак, а іншыя мнаганожкі могуць пахваліцца яшчэ большай колькасцю ног. 750. Як вам такая лічба? Неверагодна. Як добра, што ім не патрэбен абутак. А тое, пакуль на кожную ножку нацягнеш чаравічок, дык ужо і дзень скончыцца. А зараз наступнае пытанне. Слухай уважліва. Хто ўпершыню прыдумаў марожанае? Гэты ласунак родам з Кітая. Лічыцца, што марожанае з'явілася каля 5000 год таму. Аднак у той час яно выглядала як лёд, альбо снег з кавалкамі садавіны. І зноў правільны адказ. Мне здаецца, што ты ўсё на свеце ведаеш. Усё на свеце ведаць немагчыма. Аднак мне падабаецца вучыцца. Мы згодныя, Лесік, што веды гэта вельмі важна. Аднак рабіць перапынкі таксама неабходна. Таму глядзім мультфільм. Я нядаўна ўбачыла незвычайны топ-парад краін, жыхары якіх з'ядаюць вельмі шмат шакаладу.
Я бы ў такім спаборніцтве таксама паўдзельнічала. І я! Шакалад! Гэта ж так смачна! І якая краіна знаходзіцца на першым месцы? Швейцарія! У сярэднім адзін яе жыхар за год можа з'есці 12 кілаграмаў шакаладу. Так, 12 кілаграмаў. Ага. Атрымліваецца па 1 кілаграму ў месяц. Ну, мне здаецца, гэта вельмі многа. Усё ж гэта не самая карысная ежа, хоць і смачная. Можа, яны вырабляюць спецыяльна карысны шакалад, калі столькі яго з'ядаюць? Можа і так. Пра карысны я не чуў. Аднак ведаю, што менавіта ў Швейцарыі прыдумалі малочны шакалад. Ой, мой любімы! Для мяне ён самы смачны і салодкі. І мне малочны шакалад больш за іншае падабаецца. Цікава, а як яго прыдумалі? У 1875 годзе швейцарскі кандытар вырашыў дадаць у чорны шакалад малако, каб зрабіць яго менш горкім. Смак, які атрымаўся, так усім спадабаўся, што новы шакалад адразу стаў любімым ва ўсім свеце. Лесік, а хто першым прыдумаў шакалад? Радзіма шакаладу цэнтральная і паўднёвая Амерыка. Там яшчэ ў старажытныя часы індзейцы змешвалі молатыя зярняты какавы з вадой. Такім чынам у іх атрымліваўся незвычайны, горкі, але карысны напой, які пілі халодным. А калі шакалад набыў сучасны выгляд і смак? У пачатку 16 стагоддзя шакаладны напой трапіў у Еўропу, дзе яго сталі піць гарачым і салодкім. А вось на пачатку 19 стагоддзя прыдумалі, як вырабляць цвёрды шакалад. Якая цікавая праца была ў гэтых даследчыкаў. Есці і прыдумваць шакалад. Лесік, а як з'явіўся белы шакалад, ведаеш? Гэта атрымалася выпадкова. Для яго вырабу патрэбны не зярняты, а масла какавы, малако і цукар. Якая смачная і салодкая ў нас тэма. Але мне здаецца, што надышоў час глядзець мультфільм. Мы згодныя. Хутка пачнецца навагодні час. І ўсе навокал будзе чакаць чараўніцтва і прыдумваць падарункі. Па ўсіх гарадах у вокнах і вітрынах з'явяцца рознакаляровыя гірлянды і агеньчыкі. Кася, а чаго ты маўчыш? Ой, прабачце, сябры, я ўсё праслухала. Пра што вы разважаеце? Пра тое, што хутка зіма. А чаму ты нас не слухаеш? Пра што задумалася? Я задумалася, навошта жывёлам хвост? І чаму ён ва ўсіх розны? У адных маленькі, а ў другіх доўгі, у кагосьці пухнаты, а ў кагосьці як шнурочак. Ну, Кася, ты павінна ведаць адказ на гэтае пытанне. У цябе ж таксама ёсць хвост. Ну, пра свой хвост я ўсё ведаю, а вось пра чужыя... Давайте разам разважаць. Па-першае, што такое хвост? Гэта частка арганізму жывёл, такая як лапкі ці вушкі. Правільна. А яшчэ хвост можа выконваць ролю парашута, коўдры і нават прылады для абароны. А яшчэ я чула, што хвост дапамагае жывёлам перадаць свае пачуцці. Усё так, Дарына. Але я не разумею, навошта ім хвост, калі ў іх ёсць свая жывёльная мова. Кошкі мурлыкаюць, качкі кракаюць, жабкі квакаюць. А хвост – дадатковы інструмент. Вось ты, Дарына, таксама не толькі словамі карыстаешся, калі размаўляеш, але і жэстамі. Напрыклад, калі ты палохаешся, што робіш? Ой! Вось! А жывёлы, калі ім страшна, падціскаюць хвасты. А яшчэ хвост дапамагае зразумець жывёлу, асабліва хатніх гадаванцаў. Так, напрыклад, калі сабака вельмі задаволены, ён хутка-хутка віляе хвастом. Лесік, а што значыць хвост як коўдра, парашут ці прылады для абароны? Напрыклад, лісы, ваўкі і пясцы падчас халадоў ухутваюцца хвастом як коўдрай, закрываюць лапкі і нос, каб не змерзлі. А парашут і прылады для абароны? Вавёркі падчас палётаў з галінкі на галінку распушваюць хвост як парашут. Гэта дапамагае ім трымаць раўнавагу.
Як цікаво. А як хвостом можна обороняться? Ха, я свої можу тільки трошки покрутить. Гэта таму, што ён у цябе маленькі, а вось у коні і кароў хвасты доўгія. Імі зручна адганяць дакочлівых насякомых, такіх як мухі, камары ці авадні. Які наш мір цікавы. А я придумала маленькую гульню. Давайте паспрабуем адгадаць па малюнку, якой жывёле належыць хвост. Добра, я згодная. І мне падабаецца. Пачынай, Кася. Вось першы малюнак, і на ім Гэта дакладна хвосцік лісічкі. І пазнаць яго можна па белым кончыку. правільна. А гэта чый хвост? Такі пухнаты і па форме нагадвае пытальнік. Гэта кацяня. Зноў правільна. Мне падабаецца ваш настрой. Наступны малюнак. О, гэта ўжо складаней. Аднак мне здаецца, так можа выглядаць конскі хвост. Малайчына, Лесік. Гэта так. І апошні малюнак. Ой, такі вялікі і шматкаляровы хвост дакладна мае паўлін. І гэта правільна. Добра ж вы справіліся з маімі малюнкамі-загадкамі. Ну, а зараз прапаную паглядзець мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вось і надышоў час развітвацца. Добрага і цікавага вам дня. І да хуткай сустрэчы, якая адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!